У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, переживаем сегодня вігільную мшу 5-й Великодной недели. Удзельнічаємо святой мши, працягваючы трываць у перыядзе Великадня, трываючы у радасці у воскрешення Христа і прагнучы дзяліцца гэтай радасцю з кожным чалавекам, якога Бог ставіць на нашым жыццёвым шляху. Сённяшняя святая мша, у якой мы удзельнічаем, будзе ахвяравана у інтэнцыі святой памяці памерлай Зофіі ў 20-ю гадавіну пасля яе смерці, таксама памерлых Крысціны, Ірэны, Владыслава, Яна, Алексея і ўсіх памерлых сям'і Амбражевіч. Будзем давяраць іх Божай міласэрнасці і прасіць, каб добры Бог злітваўся над імі і дараваў ім радасць прабывання ў нябесным валадарстве. Таксама сёння ў нашай парафіі вялікая радасць пра сакрамент святога Хросту, да супольнасці святога касцёла далучыцца новы сябра, маленькі Ян, які сёння атрымае ласку святога Хросту. Дарагія бацькі, якое імя вы выбралі для свайго дзіцяці? Чаго просіце ў касцёла Божага для Яна? Просячы Хросту для вашага дзіцяці, ці ўсведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, ён любіў Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христос? Бацькі хросныя, ці гатовы вы дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Ян, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю, ад яе імя пазначаю цябе знакам крыжа, пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Хвала на вышынях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молімся. Усемагутны вечны Боже, няспынна ўзмацняй у нас дзеянне пасхальнага сакраменту, каб Ты, якаго Ты адрадзіў у святым Хросце, з дапамогаю Тваёй ласкі прынеслі багаты плён добрых учынкаў і дасягнулі радасці жыцця вечнага. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні, калі колькасць вучняў павялічвалася, эліністы пачалі наракаць на габрэяў,
што яны забываюць пра іхніх удоваў у штодзённым служэнні. Тады 12 клікалі ўсіх вучняў і сказалі: «Нягожа, каб мы занядбалі Слова Божае і служылі пры сталах. Таму, браты, выберыце з вашага ліку 7 мужоў добрай славы, поўных духа і мудрасці, якім даручым гэтае служэнне. А мы ўвесь час будзем трываць у малітве і служэнні слова». Спадабалася гэтая мова ўсёй грамадзе, і абралі Стэфана, мужа поўнага веры і Духа Святога, і Філіпа, і Прохара, і Міканора, і Тымона, і Пармена, і Мікалая Празеліта з Антыёхіі, якіх паставілі перад апостоламі. Яны, памаліўшыся, усклалі на іх рукі, а Слова Божае пашырылася, і значна павялічвалася колькасць вучняў у Єрусаліме, і шмат святароў прыняло веру. Гэта Слова Божае. Пану Богу. Милосердность Твоя, Пане, няхай будзе над нами. Милосердность Твоя, Пане, няхай будзе над нами. Радуйтеся у Пану справедливыя, праведным належить хвалить Яго. Славьте Пана на гуслях, грайте Ему на 10-струнной арфе. Милосердность Твоя, Пане, няхай будзе над нами. Правдивое слово Пана, и все учинки Ягоныя верные. Он любит справедливость и правосудие. Милостью Пана полнится земля. Милосердность Твоя, Пане, няхай будзе над нами. Вось вока Пана над тымі, хто Яго боится, над тымі, хто спадзяецца на Яго милосердность, каб Ён душу іх уратаваў ад смерти і накарміў іх у час голаду. Милосердность Твоя, Пане, няхай будзе над нами. Чытанне першага паслання святого апостола Пятра. Умілаваныя, прыступаючы да Пана, жывога каменя, адкінутага людзьмі, але выбранага Богам, каштоўнага, і вы самі, як жывыя камяні, будуйцеся ў дом духоўны, святарства святое, каб прыносіць духоўныя ахвяры, прыемныя Богу праз Езуса Хрыста. Бо сказано ў Пісанні: «Вось я кладу на Сіёне камень краевугольны, выбраны, каштоўны, і хто веруць у Яго, не асароміцца». Таму для вас, веруючых, Ён – каштоўнасць, а для няверуючых – камень, які адкінулі будаўнікі. Ён стаў галавою вугла, каменем спатыкнення і скалой спакусы. Яны спатыкаюцца аб Яго, бо не пакараюцца слову. Дзеля гэтага яны прызначаны. Вы ж выбраны род, каралеўскае святарства, народ святы,
люд, узяты Богом ва ўласнасць, каб абвяшчаць цноты таго, хто паклікаў вас з цемры у цудоўнае святло сваё. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я дорога і правда, і життя, каже Пан. Ніхто не приходить до Отця інакш, як тільки праз мяне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тобі, Пане. Jezus сказал своим учням: «Нехай не тревожится сердце ваше. Верите у Бога и у меня верьте. У доме Отца моего шмат святлиц. А коли б так не было, ти сказал бы я, что иду подрыхтовать место для вас. И коли пойду и подрыхтую вам место, приду знов и заберу вас до себе, каб и вы были там, где я. А дорогу, куда я иду, вы ведаете». Каже йому Тамаш: «Пані, не ведаем, куди йдеш, як же можем ведать дорогу?» Єзус сказав йому: «Я дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як тільки праз мене. Коли б ви ведали мене, ведали б і Отця майго. І адгетуль я уже ведаєте його, і бачили». Філіп каже йому: «Пане, покажи нам Отця, і хопить нам». Отказал ему Езус: «Филиппе, стольки часу я з вами, а ты не ведаешь меня. Хто меня бачив, бачив и Отца. То чому ж ты кажешь: покажи нам Отца? Чи ты не веришь, что я у Отцу и Отец у во мне? Слово, что я кажу вам, не от себе кажу, але Отец, який у во мне, Ён чинить справы свои. Верьте мне, что я у Отцу и Отец у во мне. А коли не, то верьте дзеля самих учинков. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верить у мяне, будзе рабіць учинки, якія я раблю, і большее за іх зробіць, бо я іду да Отца майго». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сядзем на хвілінку. Дорогие браты и сестры, сегодня досить богатая у змест литургия слова. Напевно, крыху такие дзіўныя словы напрыканцы. Хто верыць у мяне, будзе рабіць учынкі, якія я раблю. Ну, гэта яшчэ можа быць для нас зразумела. Але зробіць і большае за тых, што зрабіў я. Гэта ўжо цікава, правда? Сын Божий запавядае, што нашыя учынкі могуць быць большыя, чым учынкі Езуса Хрыста на зямлі. Што б гэта значыла? Напэўна, некаторыя даследчыкі Святога Пісання гавораць менавіта пра паўсюднасць веры, пра распаўсюджанне яе па ўсёй зямлі, бо менавіта гэтага Езус не даканаў за жыцця у свеце. Ён, калі памёр на крыжы, узышоў на неба, заставіў на зямлі невялікую групку людзей, якая атрымала заданне абвяшчэння добрай навіны, распаўсюджванне праўды аб уваскрашэнні Божага Сына, які памёр дзеля нас на крыжы, а таксама ўваскрос. І гэта заданне кожнага з нас, кожны чалавек пакліканы да гэтага, каб абвяшчаць Божае Слово, каб дзяліцца радасцю з мёртвых паўстання Езуса Хрыста, каб дзяліцца вераю у Бога, які абяцае кожнаму з нас жыццё вечнае. У Евангелі таксама Езус Христос кажа: «Я клапачуся пра вас, я
Іду туды, каб падрыхтаваць вам месца. Я побач, я заўсёды з вамі. Мае дарагія, сёння хацеў бы яшчэ таксама звярнуць увагу на другое чытанне, а менавіта таксама на апошнія радкі, дзе мы пачулі «Вы ж выбраны род, каралеўскае святарства, народ святы, люд, узяты Богам ва ўласнасць, каб абвяшчаць цноты таго, хто паклікаў вас у цемры ў цудоўнае святло сваё». І менавіта ў гэтых словах мы чуем пра гэтае заданне. Наша заданне як каралеўскага святарства, як святога народу, як люду, узятага Богу для сябе на ўласнасць, мы маем заданне абвяшчаць цноты таго, хто паклікаў вас з цемры. І чарговы раз у велікодным часе гучыць гэты заклік і абавязак распаўсюджвання нашай веры. Абвяшчаць цноты. Мае дарагія, але зноў ж такі, я хацеў бы звярнуць увагу, як гэта гучыць, праўда? Абвяшчаць цноты таго, хто паклікаў. Вельмі часта, калі мы гаворым пра тое, каб падзяліцца сваёй верай, асабліва такое касцёльнае слова, ёсць такое добрае слова «евангелізацыя», праўда? Чулі? Напэўна, чулі. Што гэта значыць? Ну, фактычна гэта значыць тое, пра што мы кажам сёння. Распаўсюджванне Евангелія. Гэта значыць пераказваць гэта Евангелие. Але заўсёды у гэтым слове ёсць якісьці такі, цікавы такі момант. Евангелізаваць другога чалавека, праўда, гэта, такое як бы заставіць яго, не? Ці змусіць яго, ці не? Я не ведаю, але слова абвяшчаць радасць уваскрашэння, яно гучыць зусім іначай, праўда? Абвяшчаць тую радасць, якой ты дасведчыў сам. Мне здаецца, тут ёсць той момант, на які трэба і варта звярнуць увагу ў нашым жыцці. Дзяліцца тым, чаго ты дасведчыў сам. Дзяліцца мэтаю, а не сродкамі. Заўважце, як гэта часам у нашым жыцці бывае. Мы калі чуем, праўда, вось гэты наказ, абавязак, праўда, быцця апосталам, быцця сведкаю ў воскрашэнні Езуса Хрыста, пробуем яго якосці рэалізаваць, і вельмі часта гэтая рэалізацыя адбываецца не гдзесьці далёка ў нас у сям'і, вельмі блізка, праўда, як бацькі дзецям напамінаюць: «Схадзі да касцёла», праўда? Альбо мама кажа дзецям: «Вазьміце шлюб». Але заўважце, гэта цікавая справа, што мы гаворым, што трэба рабіць, але не чаму мы так павінны рабіць. Заўважце, вельмі рэдка гучыць у нас: «Дзеткі, Бог дае нам жыццё вечнае, я хачу, каб ты меў жыццё вечнае. Таму я іду ў касцёл, і можа, і ты б паглядзеў бы, штосьці там якосці так». Праўда? Мы мала калі гаворым пра гэтую мэту. Мы гаворым пра сродкі. І вельмі часта мы спатыкаемся з тым, што другі чалавек не прымае гэтага. Мае дарагія, і ў гэтым таксама няма нічога дзіўнага. Няма нічога дзіўнага, таму што кожны чалавек розны. І тыя спосабы, праўда, перажывання веры, яны таксама з часам змяняюцца. Як старэйшыя людзі часам прыходзяць: «А даўней-то было». Даўней-то было, цяпер то так няма. Вось. Можна ўздыхаць, можна з ностальгіяй глядзець, праўда, можна расчароўвацца, можна радавацца, але рэчаіснасць такая, што свет несупынна змяняецца. Але мэта, да якой Бог кліча кожнага з нас, яна заўсёды застаецца той самай. І можа часам варта задумацца над тым, ніж паказаць, што зрабіць, яшчэ раз звярнуць увагу на мэту. Бо дзеля чаго? Дзеля таго, каб мець жыццё вечнае. Дзеля таго, каб некалі апынуцца у той рэчаіснасці, пра якую гаворыць Езус Хрыстос у сённяшнім Евангелі, у доме Айца, дзе шмат святліц, дзе Ён чакае кожнага з нас, дзе Ён прагне, каб мы былі. Мы вельмі рэдка пра гэта гаворым. Чаму так банальна, але
часам мы самі гэтага не разумеем. Часам, можа, і ў нашым жыцці няма гэтага такога яснага вобраза. Чаму, навошта? Я памятаю, некалі старэйшыя людзі кажуць, так трэба. А я такі быў дапытлівы маленькі чалавек. І ў мяне мол, а чаму так трэба? І заўсёды быў клопат, як гэтаму дзіцяці растлумачыць, чаму так трэба. Ось. Але вельмі добра, каб мы заўсёды ведалі, чаму так трэба. Чаму мы? Таму што, як мы сёння пачулі ў літургіі слова, вартасць таго, што мы перажываем, яна заўсёды звязаная з нашай верай. Для чалавека неверуючага гэта ўсё не мае сэнсу. Не мае сэнсу уваскрашэння, не мае сэнсу Вялікдзень, не мае сэнсу нядзеля, малітва, ружанец, штокольвек. Хрост святы. Для чалавека неверуючага гэта ўсё не мае сэнсу. Таму вельмі хацелася б, каб мы, трываючы ў гэтай радасці, пакліканыя гэтай радасцю падзяліцца, заўсёды ясна мелі перад вачыма, куды мы ідзём і якая мэта нашага пілігрымавання на зямлі. Амен. Дарагія браты і сёстры, просім нашага Пана Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, якое прымае ласку святого Хросту, да яго бацькоў хростных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб у цудоўнай таямніцы тваёй смерці з мёртвых паўстання ты праз Хрост адрадзіў гэтае дзіцё і далучыў яго да свайго касцёла. Цябе просім. Молімся, каб праз Хрост і канфірмацыю ты зрабіў яго верным вучнем і сведкам твайго Евангелія. Цябе просім. Молімся, каб праз святасць жыцця ты прывёў яго да радасці нябеснага валадарства. Цябе просім. Молімся, каб бацькі і хросныя былі для гэтага дзіцяці добрым прыкладам хрысціянскай веры. Цябе просім. Молімся, каб заўсёды захоўваў іх сем'і ў тваёй любові. Цябе просім. Молімся, каб ва ўсіх нас ты аднавіў ласку святога Хросту. Цябе просім. Молімся, каб усіх, хто адышоў з гэтага свету, а ў асаблівы спосаб у сённяшняй святой імшы памерлую Зофію, 20-ю гадавіну, Крысціну, Ірэну, Владыслава, Яна, Аляксею, таксама ўсіх памерлых сям'і Амбражевіч, ты паклікаў да прабывання ў нябесным валадарстве побач з табою. Цябе просім. Молімся, каб усіх хрысціянаў, якія праз Хрост сталі адным целам, ты заўсёды захоўваў у адзінстве веры і любові. Цябе просім. Молімся, каб увесь свет ты абараніў ад пажару, голаду, вайны і заразы. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, святы Яне Хрысціцелю, святы Юзефе, святыя Пётра і Паўле, усе святыя Божыя. Усемагутны вечны Божа, ты паслаў у свет свайго Сына, каб ён прагнаў ад нас моц сатаны, духа неправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства твайго святла. Пакорна молім цябе, каб ты вызваліў гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога. Праз Хрыста Пана нашага. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Бог, Пан Бог усемагутны, адрадзіў гэтае дзіцё, адарыў гэтае дзіцё новым жыццём з вады і Духа Святога. Найласкавейшы Ойча, ты учыніў, што з крыніцы Хросту забруіла ў нас новае жыццё тваіх дзяцей. Паўтараем: хвала табе навекі.
Хвала Табе навеки. Боже, Ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога яднаеш у Тваім Сыне Езусе Христе, каб былі адным народам. Хвала Табе навеки. Боже, Ты праз Духа Тваей любові, якога ўліў нашае сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў Тваім супакоі. Хвала Табе навеки. Боже, Ты выбіраеш ахрышчаных, каб яны з радасцю абвяшчалі ўсім народам Евангелія Христа, Твайго Сына. Хвала Табе навеки. Праз таямніцу гэтай асвечанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння Твайму слузе Яну, якога ў веры Ты паклікаў да хросту, каб ён меў жыццё вечнае, праз Хрыста Пана нашага. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесеныя вамі дзеці атрымаюць і як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць іх у веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна узрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя сваёй верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху, вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця. Пытаю кожнага з вас, ці выракаешся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаешся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаешся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыш у Бога Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыш у Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыш у Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэння грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера. Гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Дарагія бацькі і хросныя, ці хочаце вы, каб Ян прыняў хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам толькі што з вамі вызналі? Усімагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае цябе хрызмам збаўлення, каб ты, далучаны да яго народа, прабываў у Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Ян, ты стаў новым стварэннем і апрануўся ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясе незабруджанай у жыццё вечнае.
Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіцё, асветленае Христом, заўсёды паводзіла сябе як дзіцё святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Христе, ў Хрыста апрануліся. Аллелуя, аллелуя. Б'ють звани, нібицом співають, всім народам обвіщають, що воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Обудився край наш родний, у гэты день святый погодный, каб хвалить Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу святому. Боже, Ты праз цудоўны абмен дароў, які адбываецца ў гэтай ахвяры, робіш нас удзельнікамі Твайго боўства. Учыні, каб мы, спазнаўшы Тваю праўду, паслядоўна кіраваліся ёю ў нашых учынках, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус ахвяраваны быў як наша Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрашэнню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Хрыста, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры
узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Твое ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові разам з папам нашым Львом, з біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча Всемагутны, у еднасці Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амен. Просім Айца Нябеснага, каб называемся дзецьмі Божымі, імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя да усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство і моц і хвала навеки. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з Духом Твоим. Перадайце бліжняму знак спакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова,
і будзе аздароўлена душа мая. Воскрес, Пан воскрес, і Он правдива. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Прийдіть, заспіваєм Пану, ускликнем Богу скалі нашого збавлення. Станем з подякою перед обличчям Ягоним, у піснях ускликнем Ягому. Воскрес, Пан воскрес, і Он правдива. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Придите, поклонимся и падем, укленчим перед Паном, який нас створив. Бо Он наш Бог, а ми народ Ягоной паши и овечки Ягоной руки. Воскрес, Пан воскрес, и Он правдива. Аллилуйя, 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 аллилуйя. О, каб вы послухали сёння Ягоны голос, не робите жорсткими сердцы ваши, як у Мерибе, як на пустыне у день массы, где мяне спокушали айцы ваши, вы пробовали мяне, хоть и бачили справы мои. Воскрес, Пан воскрес, и Он правдива. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Христос воскрес померлых, смерть смертью завоевал, порвавши путы пекла, життя нам даровал, порвавши путы пекла, життя нам даровал. Молимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, які Ты узмацнил найсвятейшим сакраментом, и учеников ён, покинувши старую граховность, перейшов до нового життя у цнотах, праз Христа Пана нашого. Амен. Щиро віншую батьков і хресних новоохрещеного Яна. Перед імі великое задание, його тепер треба виховати у християнській вірі. Тому довіряємо його так само молитві нашій супольності парафіяльній, як нового сябра, як нового сапраўднага і паўнапраўнага члена, які належить до нашей супольности и які з'являється сапраўдным христианином. Жадаю, давайте.
Жадаю ўсім таксама добрай нядзелі, плённага тыдня працы. Пасля благословлення будзе выстаўленне Найсвяцейшого сакраменту. Заспяваем літанню да Найсвяцейшай Панны Марыі, як набажэнства маёвае. Прыміце Божае благословенне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. О Найсвятейша Гостия, веди нас до небесных брам, тревожа тьму нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один и в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Сине Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, Святая Тройца, один и Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молися за нас. Мати Костёла, Мати милосердности, молися за нас. Мати ласки Божией, Мати надеи, молися за нас. Мати пречистая, Мати беззаганная, молися за нас. Мати непорушная, Мати невинная, молися за нас. Мати наимилейшая, Мати найцудовнейшая, молися за нас. Мати доброй рады, Мати Створителя, молися за нас. Мати Избавителя, Панна наимудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, Панна ласковая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. Столица
Отца Святого, Королева семья, молися за нас. Королева супокою, Королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Каб стали мы годными обетованию Христовых. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и славное заступництво Найсвятейшей Заусёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью. Праз Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица. У наших потребах не погорджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заусёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Памятаю, Найсвятейшая Панна Мария, што ніколі не здарылася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да Цябе, о Панна над паннамі і маці наша, імкнуся. Да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны плачучы стаю. О маці слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амен. Гэтый величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Даўцу вечного святла. Амен. Молимся. Пане Боже, дай нам годно прославлять укрытого в Найсвятейшем сакраменте Твоего Сына, який быў забіты за нас, як ягня, каб мы могли оглядать Его у вечной хвале, які жыве и валадарыць на веки вечные. Амен.
Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна, та Ісусу честь і хвала. Радуйся, небо, владарка, бо той, кому ти єсть маті, з мертвих повстав згодно словом, а ти молі за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя, з мертвих повстав згодно словом, а ти молі за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя, тешься і радуйся в небі, за нас молися в потребі.